Наступіў апошні месяц лета. Школьныя канікулы падыходзяць да канца, і навучэнцам устаноў адукацыі варта задумацца аб набыцці тавараў для школы. Пра тое, дзе ў Шклоўскім раёне можна гэта зрабіць і які асартымент тавараў прапануюць аб'екты гандлю, глядзіце ў нашым наступным сюжэце. Збор дзетак у школу часам нагадвае квест з пошукамі яркіх і разнастайных прыладаў для пісьма, прыгожага і акуратнага адзення і абутку. І штогод асартымент школьных тавараў гандлёвыя аб'екты імкнуцца папаўняць. У універмагу, напрыклад, у гэтым годзе з'явіліся новыя пастаўшчыкі адзення Бельбімба і Бел-Юніторг. А акрамя іх прадстаўлены тавары іншых беларускіх вытворцаў. У нас очень широкий ассортимент школьной одежды. Это брючки, юбочки, сарафаны, джемпера, костюмы, спортивные брючки. У нас представлены такие производители, как Калинка, Славянка, Пинский трикотаж, 8 марта. Шырока прадстаўлены тут абутак гандлёвых марак Нёман, Марка і Шагавіта. У асартыменце навучальныя дапаможнікі і канцылярскія тавары. Прадаваць усё гэта пачалі яшчэ з сярэдзіны ліпеня. Аднак прадаўцы адзначаюць, што вялікі наплыў кліентаў выпадае ўсё ж на другую палову жніўня. Акрамя універмага тавары для школы можна набыць таксама на рынку. Тут Шклоўская райста паставіла палатку з усім неабходным для вучобы. За приемлемую сумму мы можем школьника полностью одеть. Ассортимент очень большой. Наша палатка на рынке работает с 8 часов и до 2 часов. Утром у нас людей, конечно, поменьше, а к обеду уже люди приезжают с деревень многие, ну и больше, конечно, людей. Ну, где-то человек в день обслуживается, ну, может, человек 30, а выходные, конечно, больше обслуживается. Тут прадстаўлены пісьмовыя прыналежнасці адзення, абутак і ранцы. Пры неабходнасці асартымент тавараў папаўняецца. Таксама добры асартымент адзення і абутку для школьнікаў ёсць у гандлёвых павільёнаў індывідуальных прадпрымальнікаў на рынку. Каждый год я все покупаю, все недорого, все складываю в количество нужное. Адзначым, што ў магазинах аграгарадкоў таксама арганізаваны продаж канцылярскіх тавараў, а па заяўках будзе ажыццяўляцца падвоз у іх і іншых тавараў для школы.